Чалавеку патрэбна не слава, а людская увага і ласка, і сардэчнае, шчырае слова, і вясёлая, добрая казка. Чалавеку патрэбна усмешка незнаёмых вачэй і знаёмых, каб дажджамі размытая сцежка стала лёгкай на кручах і стромах. Чалавеку не трэба спагады, дабрата чалавеку патрэбна, каб мінаючы прорвы і спады узбірацца на стромкія грэбні. Каб сяброў сустракаў клапатлівых на дарогах, далёкіх ад дому, і каб сам быў заўсёды шчаслівы, калі шчасце прыносіш другому.